Топ-5 кніг, каб лепш зразумець беларусаў Беласточчыны, паводле нашага суб'ектыўнага меркавання. Эсэ «Беларусь, Сакрата Яновіча нарабіла ў свой час шмат шуму ў польскім грамадстве. Гэта класіка, грунт, база аб спрадвечна беларуска-польскім суседстве. Калі вы нічога не ведаеце о беларусах Беласточчыны, з гэтага твора можна пачаць. Чытайце па-польску. Больш дэталёва, з дакументальнай дакладнасцю падзей пачатку 20-го стагоддзя на Беласточчыне разбіраю ў сваіх кнігах Анета Прымака. Падзеі найбольш трагічныя і траўмуючыя, водгаласы якіх чытаюцца тут і цяпер. Чытайце кнігу «Беженства 1915» па-польску і па-беларуску. Кнігу «Камяні мусілі паліцець» па-польску. Аб сучасных насельніках Белавежскай пушчы па абодвую бакі беларуска-польскай мяжы распавядае Ганна Кандрацюк-Свярубская у сваім зборніку эсэ і рэпартажаў «У прысценку старога леса. Гісторыя людзей з Белавежскай пушчы». Кніга атрымала прэмію Ежы Гідройца. Чытайце па-беларуску. У пушчанскіх гушчарах адбываецца ідзея містычнага рамана «Поўня» Міхала Андрасюка. Кніга прыйдзецца даспадобы аматарам магічнага рэалізму. Галоўны герой тут апавядае таямнічую гісторыю сваёй сям'і, сустракаючыся з жывымі і мёртвымі, сплятаючы рэальнае і фантастычнае. Чытаць можна па-беларуску і па-польску. Якія кнігі вы б дадалі яшчэ ў гэты спіс? Напішыце ў каментарях.